Вітанне, сябры. Добрыя ўсім зімовай раніцы. Нядзеля толькі пачалася, а вы паспелі зрабіць як мінімум 3 выдатныя рэчы. Па-першае, прачнуцца. Па-другое, уключыць любімы канал. І трэцяе, далучыцца да святочнага эфіру. Бо 17 снежня – дзень беларускага кіно. Віншую нашых знаходлівых рэжысёраў, таленавітых акцёраў, крэатыўных сцэнарыстаў і ўвогуле проста аматараў кінамастацтва. Вы робіце вялікую справу, а мы неадрывна сочым за вашай творчасцю. Беларусь-3 падрыхтаваў тэматычны сіні мадэль з лепшымі айчыннымі стужкамі тыпу «Белыя росы» і прэм'ерамі ад беларусфільма тыпу «Чорны крумкач». Вось я асабіста буду глядзець. Ужо ў газеце абвёл аловачкам усе фільмы. Так, пакуль са мной у праграме стужак няма, але пачакайце, ўсё наперадзе. Спадары рэжысёры, я цалкам ваш, тэлефануйце. А пакуль тлуста падкрэсліваю. Нацыянальны хіт-парад «100 песень для Беларусі» на чале са мною, Дмітрыем Карасём. Сёння я ваш поп-кароль, музычны гід і проста правадыр у свет айчыннай музыкі. І пачынаем мы з развітанняў. Не ведаю, ці гатовыя вы апошні раз пачуць лішэнцаў тыдня, але я гатовы агучыць іх імёны. Гэта шоу-бізнес. Таму, хто не паспеў прагаласаваць, мы не вінаватыя. Венера, раз, два, три ялина. Чакала, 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 ты не дождала, рученьки сложила, ты заплакала. Раз, два, три, калина, белый-белый цвет. Раз, два, три, Янина, любишь в темне. Раз, два, три, калина, белые цветы. Раз, два, три, Янина, кого любишь ты? Хлопца не дождала и с другим пошла. На дворе калина тихо стояла. Ой, с другим гуляла, ты не сберегла. Рученьки сложила, ты заплакала. Дядя Ваня, ой, ходила Машечка. Проколола ножашку на вишнёчку, проколола ножашку на вишнёчку. Валить, валить ножачка, ой, да не больно. Любил хлопец дзяўчыначку, да нядолго. Любил хлопец дзяўчыначку, да нядолго. Хлопцам правду, ой, я казала, не стялі ты постель белую, як ты слала, не стялі ты постель белую, як ты слала, яны твою постель белую, ой, перакинуть, яны цябе любіць будуць, дай пакінуць, ой, яны цябе любіць будуць, дай пакінуць. Ганна Благова, ой, у лузе под явором. Ой, у лузе под явором. Постой, Галя, постой, Галю, тебе загадки загадаю. Постой, Галя, постой, Галю. Ой, у лузе, ой, у лузе, ой, у лузе, ой, у лузе. А что
дрозды, цыганочка. Цыганочка, гай, цыганочка, гай, цыганочка черная, погадай. Взял бы я Россейку, яка ж яе жена, грошей ни копейки, побавится яна. Цыганочка, гай, цыганочка, гай, цыганочка черная, погадай. Цыганочка, гай, цыганочка, гай, цыганочка черная, погадай. Эй, гуляем! Ова! Треба усім поглядеть! Ха-ха! Белая березочка, чему не зеленая? Як же мне зелёная? Татьяна Глазунова «Белая березочка». В темном лесе стоючи, в темном лесе стоючи, в темном лесе стоючи, ды на поле глядючи. Молода молодочка, чему не веселая? Сябры, слязамі гору не дапаможаш. Вярнуць выканаўцаў, якіх мы згубілі сёння, толькі вам па сілах. Пакідайце свае пажаданні, просьбы, прапановы ў нашай афіцыйнай групе ВКонтакце. І зноў наталяйцеся любімымі песнямі ў выкананні любімых артыстаў. Галасаванне ідзе на сайце ў раздзеле «Нацыянальны хіт-парад» з нядзелі па сераду. Не забывайцеся таксама, што прагаласаваць можна не болей за 5 кампазіцый. Менавіта так вы зрабілі на гэтым тыдні. Будзе вам і фолклор з Надзеяй Місяковай, будзе нават зялёнае лісце з белымі каштанамі. З фанфарамі і бурнымі апладысментамі сустракаем хіт парадных навічкоў і канкурэнтна здольных старажылаў музычнай сцэны. Замыкала, а в колоранці огнечко не нагуляла.
зелене листі, білий каштани, зелене листі, білий каштани, зелене листє, білий каштани. О, як же сумно, як вечір стане, зелене листє, білий каштани. О, як же сумно, як вечір стане, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно. Любила хлопця, забудь і трудно, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно. Любила хлопця, забудь і трудно. Зелене листя, зелене, зелене,
до гаю не дайшла, а ўжо зелейка знайшла, выкапала караня з-пад белага камяня. Я цябе зачарую. Я цябе зачарую. Вымыла на рацэ, высушыла на руцэ, прыставіла да пячы, ты сказала 3 рэчы. Кіпі, кіпі, каранец, покуль прыйдзе маладзец. Яшчэ корань не ўкіпеў, а ўжо баран прыляцеў. Я цябе зачарую. Я цябе зачарую. Не чаруй жа ты мяне, а чаруй майго коня, а чаруй майго коня, будешь милая моя. Я не умею чаровать, толькі умее моя мать, толькі умее моя мать к себе хлопцев засыпать. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, я тебе зачарую. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, я тебе зачарую. Ай-яй-яй-яй. Здаецца, мне пяцёрка атрымалася, што трэба. Ці звергнуць яны Анатоля Длускага і Волю Сацюк з вяршыні Алімпу 100 песень для Беларусі. Ці выжывуць яны Віталя Пракаповіча з наседжанага месца. Пакажа час і ваша актыўнае, паўтараю, актыўнае галасаванне. А зараз хіт-парадны лонг-ліст у студыю. Не паспелі мы пачаць сумаваць без Кірыла Ермакова, а ён зноў з намі. Хутка можна будзе складаць рэтраспектыву яго песень у нашым музычным рэйтынгу. Пра Сонейка ды месяц спяваў, Талаку з калыханкай дуэтамі запяваў, з моладдзю не спаў і не драмаў. І вось зараз Кірыл вырашыў падсаладзіць жыццё гледачоў у снежні месяцы салодкай, ой, зараз якой дэфіцытнай калінай-малінай. Добры ход, дружа! Калина, малина, что не расцветаешь, молодая манечка, что стоишь, думаешь. Я стою, думаю, и думать и буду, кого верно люблю, вовек я не забуду. А там за горою голос раздается. Там молодый колечко с маней расстается. Ты не лись слезою, не утирай косою, бо все люди скажут, что мы жили с тобою. Няхай люди кажут, я их не боюсь, кого верно люблю, с ним я расстаюсь. А там за горою голос раздается.
святае месца, і тут я. Ну і Марыда. Вось ёсць дзень сурка, а напэўна ёсць і прыступка сурка. Я пра тое, што танчыш для вас танчыш, праз агонь і ваду і мураваную мураванку праходзіш, а зноў адно і тое ж месца. Перамен. Перамен патрабуюць нашыя сэрцы. Маё, ну і Марыды. Сярэдзіны хіт-парада адразу патрапіць на 8е месца. Крыўдна, прыкра і зусім нечакана для Верачкі Карэтнікавай. Але не для мяне. Ну, Вера, ну ўключыла бы ты жаночую інтуіцыю. Разумная ж дзеўка. А даверылася нейкаму маладзенькаму пану. Падвёў цябе ён, а выпраўляць становішча трэба прыхільнікам. Подгоняешь
Па рэчцы, значыць, яны блукалі. Па Дняпры яны вандравалі, а зараз прыплылі да 7-й музычнай прыступкі. Так, лёгкіх шляхоў гурт «Неруш» не выбірае, бо народным творцам больш даспадобы шлях мудрагелісты і не тое, каб вельмі лагічны. Нічога не асуджаю, бо ён працуе, а гэта галоўнае. Грыбны сезон скончыўся, а Валянціна Альшанская ўсё працягвае шукаць у лесе лісічкі за пенькамі. Паважаныя прыхільнікі, ратуйце, хто можа любімую спявачку ад абмаражэння. Валя, звяртаюся асобна, вяртайся. У нас лепш, тым больш, што ты на пачэсным 6-м месцы. А у лесе грибы зародили. Девки-бабы по грибы ходили. Девки-бабы по грибы ходили. На
Шчымлівая балада пра складаныя абставіны і несправядлівы лёс у выкананні Віталя Пракаповіча назбірала лайкаў ажно на хіт «Парадную сярэдзіну». Я не ведаю, як Віталь гэта робіць, аднак рэдактары праграмы ў студыі пад яго песню амаль сінхронна дастаюць насоўкі і ўключаюць плакучыя фантаны. Рэжысёр пакуль трымаецца. Help! Дзеўка жыта жала, у бяжалай крынічэнькі коніка пувала. У бяжалай крынічэнькі коніка пувала. Конік сівы воду піе, дороженьку чуе, а Бог знае, Бог ведае, дзе казак начуе. А Бог знае, Бог ведае, дзе казак начуе. А начуе казаченька у карчме на кроваті. Прийшла яго родна маці, кліча вячераці. Прийшла яго родна маці, кліча вячераці. Вечерай, моя маці, калі наварила, а я пайду вечераць, дзе дзяўчына міла. А я пайду вечераць, дзе дзяўчына міла. Утопіўся казаченька, шапочка всплывае, ходит девка по бережку, ручоньки ломает. Ходит девка по бережку, ручоньки ломает. Не ломай ты, девка, ручок, бо поломишь кольца. Ты не имела медь, не будешь такого малойца. Ты не имела медь, не будешь такого малойца. Ты не имела медь, не будешь такого малойца. На 4-м месцы ў нас карціна Пукерава «Няроўны шлюб», толькі ў аўтарскай інтэрпрэтацыі і з народным каларытам. Анатоль Длускі са старым дзедам, які ажаніўся, не пакінулі нікога абыякавымі. Давай, Толя, тройка лідараў ужо не за гарамі. Женился старый дед, узел девку 20 лет. Ой да-да, ой да-да. Стали класть и сены спать, а старого не видать. Ой да-да, ой да-да. Отзывается он с печи, я погрею свои плечи. Ой да-да, ой да-да. Погрел плечи, погрел спину, я вышла на хвилину. Ой да-да, ой да-да. Погрел плечи, погрел спину, я вышла на хвилину. Ой да-да, ой да-да. Ой
бяда, бяда. Калі жонка молода, на печы стары сядзі, на молодок не глядзі. Ой, бяда, бяда, бяда. Калі жонка молода, на печы стары сядзі, на молодок не глядзі. Толькі дзверы адчыніла, там чакае ўжо Даніла. Ой, да-да, ой, да-да. Цалаваліся на ганку, дзед на печы спаў да ранку. Ой, да-да, ой, да-да. Высцянулі вам урок, каб не бралі вы дзявок. Ой, да-да, ой, да-да. Абярыце па плячы, каб сядзела на печы. Ой, да-да, ой, да-да. Абярыце па плячы, каб сядзела на печы. Ой, да-да, ой, да-да. Ой, бяда, бяда. Калі жонка молода, на печы стары сядзі, на молодок не глядзі. Ой, бяда, бяда, бяда. Калі жонка молода, на печы стары сядзі, на молодок не глядзі. Ой, бяда, бяда. Калі жонка молода, на печы стары сядзі, на молодок не глядзі. Ой, бяда, бяда, бяда. Калі жонка молода, на печы стары сядзі, на молодок не глядзі. На печы стары сядзі, на молодок не глядзі. На печы стары сядзі, на молодок не глядзі. Млын круціцца, галасаванне ідзе, верагодна, па такім законе працуе Саша Нема. Руплівы спявак па выніках галасавання паклоннікаў ці хутчэй паклонніц атрымлівае доўгачаканую бронзу. Віншую, Саша, твой выхад.
Вользе Сацюк трэба выдаць прапіску па месцы жыхарства на другім месцы нашага рэйтынгу. Ёй і адразу горліцы, а то тыдні ідуць адзін за другім, Новы год на носе, а Волечка ўсё лебяду поліць з серабром на шыі ды на пару з птушкай. Ну вось, дзявятка абвешчана, і нам нішто і ніхто не перашкаджае акунуцца ў творчасць лепшых яшчэ разок. Калина, малина. 10-е месца Кирилл Ермаков. Молодая манечка, что стоишь, думаешь. Дмитрий Карась и Марыда, 9-й радок. Вера Каретникова у рейтингу 8-я. Сёмае месца і гурт «Неруш». Валентина Альшанская сёння 6-я. Виталь Прокопович 5-й. Убежалой крыниченьки коника пувала. Оженился старый дед, узел девку 20. Прорыв тыдня Анатоль Глузский 4-й. Стали класться сьяны спать, а старого не видать. Ой да-да, ой да-да.
Третье место Саша Нема. А на горы мельница, мельница. Ой, вер, герцем, перцем, лупцем, дубцем, мельница. Ой, вер, герцем, перцем, лупцем, дубцем, мельница. Ой, вала горлица лебяду, ой, вала Вольга Сатюк «Серебро». лебяду, посылала горлика по воду, посылала горлика по воду. Здаецца, мы нікога не забылі і можам заканчваць. Ну чаго вы махаеце? А, першае месца прапусціў. Ды тут не цікава. І зноў Аня Зайцева, і зноў золата тыдня. Запамінайце, а лепш записвайце, меламаны, як трэба падтрымліваць сваіх фаварытаў. Першая прыступка. Слухаем. На горе вербица, под горой корчомка, а у той корчомцы весь мой род гуляе, весь мой род, весь мой род, весь мой род гуляе, и мяне не вспоминае. Сястриця лепшу долю має, ти з нами гуляє, ти свою лепшу долю має, ти свою лепшу долю має. Лепшу долю, лепшу через воду, попливу у човні, я до білої повні, я до білої повні, попливу у човні. Нагадаю, падтрымаць удзельнікаў хіт-парада можна і трэба на сайце www.3belarus.by. Спасылка на галасаванне ёсць у групе «Нацыянальны хіт-парад» УКонтакце. Галасуйце, прапануйце, змагайцеся за сваіх. У нас на сёння ўсё, а для вас усё толькі пачынаецца. Да сустрэчы праз тыдзень.